Доброго ранку! Усім салют. Кася, а чому ти не вітаєшся? Яна, мабуть, забилася як. Нічого, Касечка, ми тобі нагадаємо. Да усё, я памятаю. Але не хочу. Як гэта? Наші маленькі хлопчики і дзяўчынкі по тэлевізоры глядзяць. Кожны дзень уключаюць добраранак, а ты нават павітацца не хочаш. Гэта няветліва. Вельмі? Да почакайте вы, зараз я павітаюся. Навошта цяпер гэта рабіць, Кася? Вітаюцца пры сустрэчы. Да ведаю. Тады чаму раней не павіталася? Сапраўды, чаму? Касечка, можа, у цябе штосьці здарылася, а ты нам не гаворыш? Нічого мені не здарилося. Тады чаму не павіталася? Бо я не разумею, навошта гэта? Я вось задумалася. А навошта мы вітаемся? Без гэтага нельга? Усё просто, Кася. Такім чынам ты паказваеш чалавеку, што рады яго бачыць. Ці тое, што ты яго заўважыў. Магчыма, і гэтак. Але вітацца вельмі важна. Вельмі. Я вось аднойчы не заўважыла сяброўку на вуліцы і не павіталася, а яна на мяне пакрыўдзілася. Вось бачыш, Кася, гледачы таксама маглі на цябе пакрыўдзіцца. Зараз зразумела, але не ўсё. Што яшчэ? Вось, Лесік, ты ў нас вельмі разумны. Раскажы, чаму людзі увогуле вырашылі вітаць адзін аднаго? І калі гэта пачалося? Касечка, год і дзень я табе дакладна не скажу, бо адбылося гэта вельмі даўно, яшчэ ў старажытнасці. Ужо ў тыя далёкія часы людзі былі ветлівымі. У старажытны час людзі хутчэй не віталіся адзін з адным, а паказвалі, што ў іх няма зброі. Ого, а навошта было гэта паказваць? Каб людзі зразумелі, што да іх прыйшлі не ворагі, а людзі з добрымі намерамі. Неверагодна. Лесік, адкажы, а ва ўсіх краінах вітаюцца аднолькава? Вядома, не. Вось у Беларусі кажуць прывітанне і падымаюць далонь. А потым ёй машуць. Усё правільна, Кася. А як вітаюцца ў іншых краінах? У Японіі, напрыклад, прынята кланяцца адзін аднаму. Давайте таксама кланяцца будзем. А што, добрая ідэя, мне спадабалася. І вы, сябры, пакланіцеся ў адказ. Атрымалася і вітанне, і зарадка адначасова. Здорава! А ў другіх краінах як вітаюцца? У Грэцыі прывітанне абдымак. Ай, як гэта цікава. І прыемна. Мне таксама такое вітанне падабаецца. І мне вельмі. А яшчэ падчас вітання можна паціскаць руку адзін аднаму. Мой тата так робіць. І я такое таксама ведаю. Ну вось бачыш, Кася, як цікава можна вітацца, а ты не хацела. Прабачце, сябры, больш такога не будзе. Зараз па некалькі разоў вітацца буду па-рознаму. Мне здаецца, аднаго вітання будзе дастаткова. Добра, а вось аднаго мульціка дакладна будзе недастаткова. Кася, што ты маеш на ўвазе? Як што? Каб паспець паглядзець некалькі мульцікаў, трэба першы уключаць зараз жа. Добра, глядзім. Ой, вельмі цікава. Давайте не будзем спыняцца. Зоймемся чым-небудзь не менш цікавым. Тады прапаную з кім-небудзь пазнаёміцца. Раскажыце нам пра птушак і жывёл. Так, настройвайцеся і уладкоўвайцеся на канапах. Даведаемся шмат цікавага разам. Ой, якая прыгожая птушка. На ёй быццам бы чорная маска. І гэта так незвычайна выглядае. Пагаджуся, птушка быццам падрыхтавалася да маскараду. Нічога сабе. Лесік, а як яна называецца? Гэта рэмес. Успомніла. Я бачыла такую птушку і чытала пра яе. Кася, тады ўспомні пра рэмеза штосьці цікавае. А вось і ўспомню. Шмат чаго. Напрыклад, у гэтых птушак незвычайнае гняздо. Я б сказаў, вельмі незвычайнае. Згодна, Лесік. Рэмезы будуць яго з расліннага матэрыялу і падвешваюць паміж галінкамі дрэў. Мне ўвогуле здаецца, што гняздо рэмеза падобнае на рукавіцу. Ці на штосьці смачнае і прывабнае.
Так, але зриваць яго ні ў якім разе нельга. Вядома, нельга. Уявіце, рэмізы будуюць гняздо, як павучкі. Праўда. Яны умеюць рабіць павуціну і выкарыстоўваюць яе для будаўніцтва гнязда. А яшчэ, Кася, я ведаю, што рэмізы незвычайна палююць. О, і як жа? Птушка можа вісець уніз галавой, каб дабрацца да насення на галінках. Усё так, Лесік. Харчуюцца рэмізы пераважна садавіной, насеннем і насякомымі. Я яшчэ адзін цікавы факт успомніў пра рэміза. Які? Уяві, што толькі самец рэміза будуе гняздо. Якія працавітыя самцы, малайцы. А самка можа далучыцца да будаўніцтва гнязда? У яе не менш важная справа. Яна адкладвае ў гняздзе яйкі і хавае іх. А навошта хаваць? Каб драпежнікі птушанят не ўбачылі. Зусім не. Калі самец рэміза ўбачыць адкладзеныя яйкі, ён пачне будаваць іншае гняздо. Якія незвычайныя птушкі і вельмі прыгожыя. Дзякуй за цікавае знаёмства, сябры. Цікавае і карыснае. Зараз усе будуць ведаць, як выглядае рэміз. Так, карысны занятак у нас ужо быў. Таму зараз прапаную адпачыць. І паглядзець цікавы мультфільм. Менавіта! Увага на экран! Ну і ну, дзяўчынкі, вы што, у іншай краіне былі? Адкуль столькі бананаў? А пры чым тут іншая краіна, Лесік? Можа, мы самі гэтыя бананы вырасцілі. У такое я дакладна не веру. Чаму, Лесік, ты не верыш, што мы з Веранікай можам вырасціць бананы? Гэта ж лёгка. Кіну банан у зямлю і чакай. Не, так бананы не вырастуць, Кася. Чаму? Таму за імі неабходна даглядаць вельмі доўга і клапаціцца пра іх. Але ў нашым клімаце яны і з клопатам не вырастуць. Вядома, не вырастуць. Лесік, мы жартуем. Мы ведаем, што ў Беларусі бананы не растуць. А вось гэта ўжо няпраўда, Кася. Як няпраўда? А вось так, у Беларусі растуць бананы. Дзе ў Беларусі растуць бананы? У садах, як яблыкі? Лесік, не выдумляй. І нічога я не выдумляю. Бананы вырошчваюць у цяпліцах на мінскай агароднінай фабрыцы. Сапраўды? І яны там смачныя? Вельмі. Ну, здзівіў, Лесік. А зараз здзіўлю яшчэ больш. Ці ведаеце вы, што банан – плод шчасця? Хочаш сказаць, калі есці бананы, можаш стаць больш шчаслівым? Менавіта так. У бананах шмат вітаміна В6, які дапамагае ў барацьбе са стрэсам і стомленасцю. Здорава! Адначасова смачныя і карысныя фрукты. Толькі не фрукты, а ягады. Зноў здзівіў, Лесік. Рады, што вам было цікава. І за гэта мы цябе пачастуем вельмі смачным і карысным бананам. Дзякуй. Давайце ласавацца і глядзець цікавы мультфільм. Давайце. Так, мультик паглядзелі, пра што яшчэ пагаворым? Лесік, раскажы яшчэ што-небудзь цікавае. Ужо заўтра, сябры. Зараз, на жаль, трэба развітвацца. А я і не заўважыла. Так хутка час прыляцеў. Няхай гэты дзень таксама пройдзе вельмі хутка і цікава. А зараз давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Калі яна адбудзецца, Лесік? Як заўсёды, зранку У нашым добраранку!